Пандемія, якая негатыўна паўплывала на эканоміку многіх краін, не стала перашкодай для актыўнага развіцця і дасягнення высокіх вынікаў асобна ўзятага раёна в обласці. Пеншчына на ўласным прыкладзе прадэманстравала. Пры дакладным плане, разумным кіраўніцтве і дзяржаўнай падтрымцы можна не толькі рабіць, але і зарабляць, нават у крызіс. 13 з 14 даведзеных дзяржавай паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця раён выканаў. Отрадно, что во втором полугодии существенно активизировалась инвестиционная деятельность. К району проявляют интерес как национальные, так и иностранные инвесторы. Очень сильно на сегодняшний день видно желание людей работать на земле. Много обращений по организации фермерских хозяйств. Есть обращения по инвестированию в сельскохозяйственное производство крупнотоварное. Увага пінскага раённага кіраўніцтва не выпадкова сканцэнтравана на інвеставанні. Лесаматэрыялы, мэбля, мяса, садавіна, ягады, фармацэўтычная прадукцыя і тара. Тое, што раён сёння паспяхова экспартуе ў 18 краін свету. Экспартаарыентаваную прадукцыю выпускае 23 суб'екта гаспадарання, 4 з якіх з'явіліся сёлета. Прыцягненне прамых замежных інвестыцый на чыстай аснове сёння адзін з прыярытэтных напрамкаў у эканоміцы не толькі Піншчыны, але і ўсёй краіны. По итогам первого полугодия сумма данных инвестиций составила более 700 тысяч долларов. Это наше предприятие с иностранным инвестором Российская Федерация, где достаточно большие инвестиции вкладываются в развитие сада и голубики. Сёння раён другі ў вобласці і чацвёрты ў краіне па вытворчасці малака. Добрыя надзеі і на ўраджай. Надеюсь, что по сравнению с прошлым годом урожай будет на процентов 25 выше. То есть, если мы в прошлом году намолотили около 5000, то в этом году уже 6000 у нас обеспечен. Но это даст нам тот момент закрыть, который мы запланировали в начале года. То есть мы сейчас строим новый комплекс, увеличение поголовья, а это значит надо увеличивать и кормовую базу. Што да існуючых праблем, якія найперш тычацца дзейнасці асобных гаспадарак і прадпрыемстваў, то, як адзначыў кіраўнік мясцовай улады, па кожнаму з іх ужо распрацаваны мерапрыемствы, якія павінны стабілізаваць сітуацыю і вывесці іх на паспяховую работу. Татьяна Будгусаим, Людмила Салзан, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».